Сегодня чули хіба самую долгую историю оздоровления, яка есть у Евангелии. Напевно, довжейшей за эту историю іншого суду не было. Вельми некая бура поднимается в нас у тексте. Зрозуміло, что буры поднимались не один раз, когда Христос щось робив, але до этой истории текст подає вельми шмат різних обставин і описує всі ці розмови і дискусії, які розвивалися навколо одного этого суду оздоровлення. Питання перше, тут є шмат піднімається різних тем проблемних, які для нас, як для християн, вже не є проблемою, а є і такі, які для нас є проблемою. Напевно, перша проблема гучить у самому початку, коли тільки зустріли гэтага сляпога. Вучні питають у Христа про ту проблему, яка і до сьогодні сидить у головах християн вже про 2000 років після тих подій. Тобто, яка це проблема? Хто згрішив, так, за що йому це карать? Ось, це такий забабон, можна навіть сказати, таке язичницьке уявлення у людей про стан речі у світі. Коли щось дренне відбулося, то кажуть, Бог покарав. Так, або... І, звичайно, вучні так питають, за що, так, питають, за що Бог його покарав. А у нашому щоденному житті люди, звичайно, вже відають, за що, так? От уже не треба навіть питати, вже всі скажуть, за що його так Бог покарав. І його за що покарав, і батьків його за що покарав, і всіх за що покарав. Це таке уявлення про Бога, яке не має нічого спільного з реальністю. Тут можна навести так, для дискусії інший момент, де Христос оздоровляє іншого хворого і каже йому, іди і більше не гроши, щоб тобі чого горшого не сталося. Як ви таке? Якось все ж таки грех ніяк впливає на хворобу чи ні? Ясно, що впливає. Є правда така, що чоловік грехом псує собі життя. Але навіть коли чоловік не буде робити грехом, то це значить, що він буде жити щасливо і здорово аж до смерті. Там навіть смерті не зустріне. Ясно, що ні, правда. Яким ти добрим не будь, то все одно будеш і хворіти, і мати проблеми, і в виніку все одно помреш. Нема такого чоловіка, який би всього цього позбіг. Ось сьогоднішній випадок нам говорить про ту частку нашого життя, яка не залежить від наших учинків. Чому народжаються діти хворими? Не тому, що це кара Божа, а просто тому, що це світ такий. Воно просто так трапляється. Нема в цьому ніякого глибокого сенсу раціонального. Одно дерево росте ровно, так, а другое криво росте. Один звір здоровейший, другий слабейший. Так, був який-нибудь Акела, вожак стаї, так, а потім він промахнувся і все. І нема там в этом ніяких таких подводних каменів, духовних, глибоких. Бо як ти не старайся, скажем, той Акела, прийде старость, ти примахнешся, все одно неколи примахнешся. Це не кара некая там за там, пиху, гонорливость яку-небудь, там, нелюбов до когось іншого. Христос каже їм, що ніхто не згрішив, але це, як каже Христос дословно, це для того, як виявилися дії Божі над ним. Можна задати питання, це що Бог його зробив сляпим, а потім показати, як він файно чудо робить, так? Ні. Это нагода просто проявить Божию всемогутность або Божию милосердность. Гэты свет есть выником отпадения человека от Бога. То есть можно себе уявить, мы-то не ведаем, нигде про это прямо не сказано, але мы можем себе просто уявлять, так, припускать. То есть у раї мог бы ніхто народиться слепым. То есть коли люди протягивали жить у раї, це були б там у раї хвороби. Як вам здається? Один чоловік думає, що ні, інший як думає. Ну, які ж ви раї, як були хвороби.
ясно, вот, напэўна бы не было там хваробаў. Вот гэта вытокі наших праблем. Не то, что Бог кагосьці карае, а просто таму, што свет сапсаваўся. І трэба памятаць, як ён сапсаваўся. Яго не Бог сапсаваў, каб нам цяжэй жыць было, але свет сапсаваў чалавек, бо свет гэта адлюстраванне ўнутранага нашага свету. Звонку тое, што ўсярэдзіне. Свет быў створаны як асяроддзе пражывання чалавека. І наша сувязь са светом значна глыбейшая, чым нам здаецца. Гэты свет ёсць такім, якія ёсць людзі. І усе гэтыя праблемы, хваробы, розныя немачы і сама смерць, яны з'яўляюцца ўсяго вынікам таго, якім ёсць чалавек. Паколькі чалавек зграшыў, то сапсаваў сваю прыроду, якую Бог чалавеку стварыў, якой Бог надзяліў чалавека. І вось, скарыстаўшыся сваёй свабодай, чалавек сапсаваў сваю прыроду. А да нашай прыроды належыць і свету, якім мы жывем, бо не можа чалавек жыць па-за гэтым светам. Вось, дзеля чаго так адбываецца? Ці гэта ёсць нейкая безнадзейная сітуацыя? Якраз не, пра гэта Христос і кажа, што гэта дзеля таго, каб выявіліся дзеі Божыя. Христос, які прыходзіць у свет як збавіцель, ён збаўляе нас не для нейкага там умоўнага будучага, якое калісьці там прыйдзе, нейкага вечнага жыцця, але ён прыходзіць як збавіцель чалавека ад таго, што чалавек зрабіў. Паколькі праблема пачалася з сярэдзіны, то і Христос прыходзіць, каб выправіць гэтую праблему не звонку, а з сярэдзіны. І все, што ён робіць, ён не робіць нейкую медыцыну, медыцынскія акты, ён не вяртае фізічнае здароўе, а ў кожным акце ацалення, нейкім цудзе, Христос заўсёды дзейнічае праз нутро чалавека. І мы можам пабачыць у сённяшнім выпадку са сляпым, як Христос яго аздараўляе. Не проста вяртае яму зрок, абракадабра, будь здаровы. Так? Але робіць нейкі знешні абрад цэлы. Прычым у кожным моманце аздараўлення Христос робіць гэта па-рознаму. Ні аднаго чалавека Христос не аздаравіў аналагічна таксама. Вот так, напрыклад, наша медыцына як лечыць? Ёсць што у доктара? Протакол, здаецца, называецца, так? І ў гэтым пратаколе прапісана, так? Калі ў чалавека такія сімптомы, такі ставіць такі дыягназ і прыпісваюцца такія лекі. І ніякай самадзейнасці практычна. Медыкаў няма тут. Мне рассказывали прямо так, что бывае толькі які-нибудь вельмі добра знаёмы доктар можа падказаць што-нибудь іншае, сказаць, што по протаколу так, але я ведаю, што яно не дапаможа, таму я вам параю вот так вот яшчэ рабіць. Але гэта на грані фола просто так вот робіцца. Калі доктар так зробіць, яго могуць прыцягнуць да адказнасці за тое, што ён парушае гэты протакол. Вот нібы так ёсць. Усіх пад капірку, па нейкаму шаблону лечыць наша медыцына. Христос нікога не здарае па шаблону. Можна так сказаць, у яго да кожнага ёсць індывідуальны падыход. Для гэтага сляпога трэба было зрабіць нейкія знешнія дзеі. Ён плюнуў на зямлю, зрабіў глей са сліны, памазаў глеем вочы і сказаў яму: ідзі мыся ў купальні Сілаам. Дзеля чаго гэта робіцца? Дзеля таго, каб прабудзіць у чалавека нейкі давер праз гэтыя дзеянні. Чалавек павінен паверыць у нейкую магчымасць. Усе гэтыя знешнія абрады, якія працягвае рабіць сёння царква, зноў жа робім па шаблону іх. Усё ж такі, так, не толькі медыцына. Ёсць розныя малітвы, памазанне алеем, напрыклад, або алея памазання, таінства. Яны робяцца таксама па шаблону. Але гэта знешні акт, па-новых, як рабіў Христос. Нейкія знешнія дзеяння, каб чалавек, як істота, не проста чысты дух, але істота і цялесна ў тым ліку, змагла схіліцца, гэта вот істота цялесная, да думкі пра тое, што гэта неяк можа паўздзейнічаць. Христос выходзіць насустрач нашай слабасці, абмежаванасці. Ён робіць тое, што нам лягчэй успрыняць. Хтосьці, можа, мае
такую адкрытасць, каб пра слова паверыць. Ну, і ёсць людзі, якія Христос проста словам, якіх Христос проста словам аздаравіў. Ёсць, напрыклад, жанчына, якая нават без слова дакранулася да краю адзення і аздаравілася. Але зноў жа, яна сабе прыдумала нейкі ўласны абрад, што трэба дакрануцца да краю адзення Христа. Нешта падобнае, як у нас ёсць ушанаванне мошчаў або якіх-небудзь рэлігій. Гэта прелюдыя такая, прысказка, а сказка пачынаецца далей уже. Значыць, Христос выяўляе дзеянне Бога, выходзіць насустрач нашай немачы, нашай хваробе, нашим слабасцям, якія ад нас не залежаць, якія мы не кантралюем, каб вярнуць нам унутраны добры Божы парадак. Калі чалавек вяртае гэтага чалавека, хворага, сляпога, да здароўя, вяртае яму зрок, якая рэакцыя пачынаецца у аточуючых людзей. Ніхто не пераймаецца і не ўжываецца у сітуацыю і радасць гэтага чалавека, які быў сляпы, ніколі не бачыў ні кветачкі, ні сонейка, ні неба, ні вадзічкі, ні дождчыка, нічога не бачыў. І ён зараз можа гэта бачыць. Яны пачынаюць разбірацца, што гэта за прапаганда такая. Так што гэта тут за некая незаконная агітацыя яшчэ ў суботу. І вось зноў жа, гэта яшчэ адна праблема людзей, якая і да сёння працягвае жыць. Гэтыя знешнія рэчы, якія не ігнаруе Христос, у людзей часта займаюць дамінуючую пазіцыю. І тыя законы, запаведзі, якія былі дадзеныя Богам, трактуюцца проста літаральна і ў такім духу, як казаў Христос, толькі наадварот, што чалавек для закона. Не закон для чалавека, а чалавек для закона. Ёсць закон, яго трэба выканаць, як бы там ні было. І няма ніякага разумення пра спачуванне, міласэрнасць, любоў да бліжняга ці некую сімпатыю, эмпатыю. Вось гэта застаецца і да сёння ў нас. І нават у царкве так можа быць. І нават на самым вышэйшым узроўні. Можа, памятаеце прыклад, такой выпадак, калі папа на борту самалёта павянчаў папу. Пару гадоў назад, памятаеце такую гісторыю? Не памятаю, куды гэта папа лятаў, але там былі сцюарды, сцюардэсы на борту самалёта. І вось яны, я так думаю, і многія так думаюць, што гэта ўсё было падрыхтавана, але там падавалася гэта нібы так спантанна, проста ён з імі сустрэўся на борту самалёта, можа і было так у рэальнасці. І кажуць, што яны нібы хочуць павянчацца, але нейкі там іх перашкоды, яны не могуць павянчацца. Ці ў іх часу нема навукі праходзіць, нешта такое. І значыць, што папа робіць? Папа іх далей на борту самалёта вянчае. Так? Вот, ніякіх табе ні навук, ні пратаколаў перадшлюбных там пісаць, ніякай там падрыхтоўкі да споведзі, ні споведзі, адразу проста на борту раз павянчаў і ўсё. Папу так можна зрабіць. Вот, калі б гэта зрабіў які-небудзь святар, то такі спосаб вянчання мог бы стаць падставай для вызнання шлюбу несапраўдным. Вот, але папа панам законам, так кананічнае права папу не абмяжоўвае. Але у гэтым ёсць нейкі прыклад таго, як знешнія прыпісы могуць вызначаць нашыя дзеянні і абмяжоўваць чалавека ў добрым. Быць перашкодай чалавеку на дарозе да Бога. Многія людзі баяцца зайсці ў касцёл ці ў царкву. Чаму? Хацелі бы зайсці, але баяцца. Чаму? Я таксама першы раз настаўніцай пайшоў са школы, бо яна мне паказвала, завяла і сказала, дзе стаць, што рабіць. Галоўнае, часта перашкода ў людзей ёсць, бо не ведаюць, як сябе там паводзіць. Праблема такая. Знешнія абрады нам нібы дапамагаюць. Мы, калі ў царкве так ўжо варымся гадамі, нам усё гэта проста, яно можа нават нам дапамагае да Бога звяртацца, а вось людзі, многія, і мы, напэўна, калісьці, можа, хто з дзяцінства так хадзіў, яшчэ гэтага не застаў, як хто дарослым
не вяртаўся, можа гэта згадаць. Так напэўна было. Баяліся зайсці ў храм, бо не ведалі, як сябе там паводзіць. Яшчэ акрамя таго, бо там ёсць памочнікі ў храме часам, якія табе скажуць, як сябе трэба паводзіць. І калі ты не так сябе паводзіш, яны табе выправяць. І некаторыя людзі пасля такой дапамогі ўжо другі раз нават баяцца заходзіць. І вось праблема гэтых фарысеяў, да якіх прывялі сляпога, у тым, што яны глядзяць на нейкія знешнія правілы. Ніхто не ўнікае, не бачыць таго чалавека і таго, што гэты чалавек атрымаў. І чаму яны так робяць? З аднаго боку, гэта сапраўды ёсць нейкая такая руплівасць пра закон, пра іхняе ўяўленне правільнасці. Правільнае слова не падыдзе, але яны намагаюцца быць правільнымі людзьмі. Вось гэтая правільнасць часам конкретно так радикально разыходзіцца з правільнасцю. Мы можам пра сваю правільнасць занядбаць Божую волю адносна нашага жыцця. Але ёсць іншы яшчэ аспект, гэта іхняя такая зайздрасць або рэўнасць. Яны зайздросцяць або рэўнуюць Хрыста да свайго стану. Ён для іх канкурэнт. А гэта вот усё атреб'е, якое за ім бегае, яшчэ прапаганду робіць, які ён там вялікі чудатворац. Так, падрывае яшчэ іхнюю крытыку. Вось і тое таксама застаецца ў нашым свеце. І ў царкве застаецца, і паміж хрысціянаў застаецца. Чалавек дбае часам пра сваю рэпутацыю больш, чым пра праўду. Сцвердзіць сваю правату, нават калі я ведаю, што я не прав, але як я магу быць неправ? Напрыклад, я святар, памыліўся, як гэта я магу вызнаць, так? Што нехта там з вуліцы прыйшоў і там мне ўвагу звярнуў на нешта там. Святар заўсёды прав. Калі святар не прав, глядзі пункт 1. Гэта не толькі святар, гэта можа быць там які-небудзь. Я ўжо хаджу ў царкву там 35 гадоў, ты будзеш мне тут вучыць, што як рабіць. Гэта праблема рэпутацыі вісіць таксама стагоддзямі і тысячагоддзямі над чалавекам. Вось ужо ёсць дзве вялікія праблемы, нават 3 вялікія праблемы. Забабоны, як чалавек сябе прыдумвае Бога. Другая рэч, знешнія правілы, падмена паняццяў, калі праведнасць падмяняецца правільнасцю. І трэцяе, празмернае дбанне пра сваю рэпутацыю. Гэта 3 вялікія праблемы, якія былі, працягваюць быць і, напэўна, далей будуць. Але нас не павінна хваляваць, што і на ў кагосьці гэта ёсць. Яно павінна звярнуць нашу увагу на нас, уключыць нам гэтае святло, пра якое кажа Христос. Я святло свету. Христос паказвае праўду праз правакацыі. Яго многія дзеянні можна назваць правакацыямі. І гэтыя правакацыі вядуць не проста да таго, каб неяк там падражніць, глядзіце, які я мудрэйшы за вас, хітрэйшы, разумнейшы. Але гэтыя правакацыі, гэта святло, якое ўключаецца сярод цемры, каб паказаць людзям праўду. Христос правакуе наше самалюбства, нашу забабоннасць, нашу глупасць, правакуе, каб яны выявіліся, уступілі ў канфлікт з нейкай рэальнасцю, з нейкай праўдай, і каб гэтая праўда перамагла. Вось тыя людзі, якія ў гэтых правакацыях бачаць сэнс, тыя прыходзяць да праўды, і Христос можа іх збавіць, як гэты чалавек сляпы. Ён дасведчыў усё, прайшоў праз усе гэтыя колы, ваду, агонь, медныя трубы. Людзей, фарысеяў і бацькоў, якія баяліся нават нешта там прызнацца. І заканчваецца ўрывак словамі гэтага сляпога. Верую ў Господзе і пакланіўся Яму. Вось гэта чалавек, якога ніхто не зразумеў. Мы нават не бачым зарыўку, што бацькі неяк цешыліся. Нават, можа, і бацькі яго больш баяліся за тое, што з імі зробяць гэтыя юдэі. Так, адлучыць ад сінагогі гэта была вялікая кара на той час. Гэта значыць выключыць супольнасці. Ты бы стаў ізгоем, як пракажоны. Нават нельга было да выключаных сінагогі набліжацца блізка, падыходзіць, як у Кітаі зараз, так, па рэйтынгу.
когда ты до человека с низким рейтингом наблизишься, тебе рейтинг снизится. С Нового года Китай, такая система денежная. Вот, ее не придумали китайцы, она уже была у юдеев тогда. Вот. Тюремные законы. Тюремные законы, так. Яны були тоді, от уже. Китайці нічого нового під сонцем немає, як Ільяс писав. І батькам було за що переживати. І ось гэтыя речі украли нават радасць батькоў. І чалавек фактично застаецца адзін. Нема нікога з ім поруч. Мы вось бачым просто, яго прагналі вон, так. Просто пачалі з ім сварыцца, насварылі на яго, так, і прагналі яго вон. І калі пачуў Ісус, што выгналі яго вон, і знайшоўшы, падышоў да яго і выявіў сябе, кажа, ці веруеш ты ў Сына Божага? Гэта вось ён, які з табой размаўляе. Вось гэта сустрэча чалавека са Збавіцелем. Мы бы, может, таксама хацелі сустракацца са Збавіцелем у добрых абставінах, але часам гэта сустрэча адбываецца вось так. Калі чалавек усімі прагнаны, нікім не зразуметы, і тады адзіны, хто застаецца каля яго, гэта Христос. І гэта момант сустрэчы з ісцінай, не проста з нейкай праўдай, а сустрэча з глыбокай ісцінай нашага жыцця, якая дае сілы і святло, каб гэтая цемра нас не захапіла. Гэтае святло воскреснага Христа, праўды, якую хацелі забіць наши забабоны, самолюбство, это глупое трактование человечее, субъективное трактование Божьего. Яно хотело забить Христа, але ён померши у воскрес. И это святло уже никто не сгасит. Як бы ни старались, як писал Квадрат Крапива, как солнце заслонить. Душе яслиных мало. Душе яслиных мало. От, сонце буде святіць, і не треба для яго хавацца. Няхай воно нам свеціць, пусціць сонце у свой розум і душу, і яно прывядзе нас да гэтай істыны жыцця. Христос воскрес!